побач з жанчынамі в родах заўсёды былі іншыя жанчыны. Я вот ва ўсю гэтую хірамантию не веру. Не ўсім патрэбна можа дола. А вось як табе ў Беларусі, як тебе пускалі ў роддом? Даводзілася дзеля сваіх кліентак там кроў пускаць пастаянна. Я так гатую свайго мужа, шукаю відосікі са страшылкамі і паказваю яму. Разрэзалі мне жывот ад пупка да ніжняга месца. Вось так я памятаю свой род, як свят. Мне складаней за ўсё з белымі амерыканцамі шчыра. Я спала па 15-16 гадзін і ела мяса з маянэзам. Ну, Блін, я хочу цяжарнасць у Амерыцы. Вітанкі, сябры! Гэта чарговы выпуск «Скатух», і зноў сёння мы будзем размаўляць пра роды. І у нас сёння госці. На мінулым выпуску мы ўжо размаўлялі пра роды, параўноўвалі ў Беларусі, у Амерыцы з Людай і з Янай, ласкатух, якіх вы добра ведаеце. Таму ж дадаткова я іх прадстаўляць не буду, таму што вы ўжо, напэўна, чулі ўсё пра нас. Хто за кім замужам, у каго який секс пасля эміграцыі і ўсё астатняе. А звярнем сёння ўвагу да новых удзельніц. Гэта ў нас сёння Наталья і Ліза. Калі можаце, дзяўчыны, распавядзіце трошкі пра сябе, каб нашы гледачы даведаліся пра вас. Наташа. Вітаю, мяне зовут Наташа. Я мастачка. Зараз жыву ў Сіэтлі. Чакаю на дачку хутка-хутка. Я ўжо ў 3-м трыместры. Вось, таму будзе ў мяне змея. Як я. Вось, я маленькую копію сябе рашчу. Дзякуй, Наташа. Ліза, можна, дзе ты жывеш, чым займаешся? Вітаю ўсіх, вельмі рада тут быць. Вітаю ўсіх, вельмі рада тут быць. Я Ліза. Я мама 4 дзяцей, у мяне ёсць 1 сын і 3 дачкі. Я жыву ў Сіэтле, не ў Сіэтле, каля Сіэтла, у маленькім горадзе Снакоў, мне вельмі прыгожым, 30 хвілінах ад Сіэтла. І я доула. Я гэтым займаюся вельмі даўно, 14 год, з 2010 года пачала ў Беларусі. Была першай доулай ў Беларусі і вось рухала гэта ўсё наперад на працягу 7 год, пакуль мы не з'ехалі на Кіпр. 5 год я жыла на Кіпры, рухала там все гэта наперад, арганізоўвала суполкі доўскія і камунікавала з медычнай сістэмай, а потым мы з'ехалі ў Амерыку. Спачатку мы жылі ў Міннесоце 2 гады, цяпер вось пераехалі сюды. Я спадзяюся, гэта будзе наш дом, нашае месца. І цяпер я рухаю ўсё тут наперад і займаюся тымі справамі, як заўсёды. Я рыхтую людзей да родаў сем'і, суправаджаю ў родах і пасля родаў дапамагаю аднаўляцца і наладзіць жыццё з малечымі. Так, дзякуй, Ліза. Як вы, сябры, зразумелі, Ліза у нас сёння будзе галоўнай гераіняй, таму што ў нас вельмі шмат пытанняў. Мы на мінулай гутарцы так закранулі тэму доулы, але мне падаецца, вось, асабліва для гледачоў з Беларусі, гэта такое нешта вельмі, новае паняцце. І можа ты, Ліза, нам вось для чайнікаў, напрыклад, нават для такіх, як я, якая толькі ведае там штосьці дзесьці, распавесці, хто такая доула, чым яна займаецца ўвогуле. Так, вядома, у Беларусі насамрэч це не новае паняцце. Я спрабавала, ёсць нават інтэрв'ю са мной старыя на нашай ніве і відэоінтэрв'ю. Я думаю, што можна іх знайсці. Я таксама там расказвала, хто такая доула. У Амерыцы трошку іншая сістэма, і, ў прынцыпе, у краінах, дзе доулы працуюць даўно, і гэта прафесія даўно існуе, адрозніваюць доул пасляродавых і радавых доул, і асобна людзей, якія рыхтуюць сем'і да роду. Я займаюся ўсім, пачынаючы ад цяжарнасці ў пасляродавым перыядзе, но в цэлым, калі мы бярем доулу на роды, такое самае распаўсюджанае паняцце, то это чалавек, часта вопытны чалавек, хаця не заўсёды, які ці якая дапамагае сем'ям эмацыйна. Гэта не медыцынскі персанал, які дапамагае эмацыйна, бытавым пытаннях нейкіх, інфармацыйных пытаннях, дапамагае зрабіць нейкія выбары, і часта гэта проста той чалавек, які заўсёды побач з сям'ёй, таму што ніхто іншы не знаходзіцца пастаянна. І гэта мае свае плюсы-бенефіты, пра гэта ёсць даследаванні, і не адно даследаванне, іх шмат.
І ёсць лічбы, якія кажуць пра тое, што нашмат менш кесаревых родаў здараецца, калі доўла прысутнічае на родах, нашмат менш умяшальніцтваў, больш паспяховасці ў сэнсе таго, што жанчына больш задаволена сваімі родамі, калі доўла была на родах. Так што вось такая прафесія зусім незразумелая, але мае шмат бенефітаў за сабой. Мне і самой бывае цяжка распавесці, што я раблю на родах. Трымаеш за ручку, размаўляеш там, не ведаю нават, што я там раблю. Я часта знаходжуся такім спакойным чалавекам, аплотам, такім, я не баюся родаў. Я там спакойна знаходжуся і адлюстроўваю тое, што адбываецца. Можна так назваць. Ты вось сказала, што гэта не медыцынскі персанал, а ці патрэбна Да. нейкая адукацыя доўгай, што ўвогуле, ці это проста любы чалавек захацеў і стаў? Любы чалавек можа захацець і стаць доўлай, вядома, але для гэта трэба вучыцца. Ёсць сертыфікацыі, якія існуюць у краінах, дзе існуе прафесія доўлы. Прычым адрозніваюцца сертыфікацыі для радавой доўлы, для паслярадавой доўлы, для child-based education, тое, што называюць тых, хто рыхтуюць да рода. Гэта не абавязковая гісторыя. То есть можна працаваць доўлай, нават калі у цябе няма ніякай сертыфікацыі, і людзі гатовы плаціць табе за гэта грошы. На прафесіянальная доўла — чалавек, які мае свой трэнінг. Я праходзіла трэнінгі, пачынаючы з 2010 года в Европе, в Украіне, потым в Амерыцы. То есть гэта прям абавязковая гісторыя, як мне так падаецца, просто для того, каб быць беражлівым чалавекам, для того, каб ведаць свае межы у прафесіі і не пераходзіць іх. Это такі неабходная гісторыя ўнутраная. Но яшчэ знешняя гісторыя, калі я хачу, каб мае паслугі аплачваліся страхавой сістэмай ці бенефітамі з працы, то мне не абавязкова патрэбна сертыфікацыя. І яе трэба абнаўляць кожныя 3 гады у сярэднім. Гэта мне і займаюся. Гэта каштуе грошай, гэта каштуе часу. Але я гэта раблю, таму што я хачу, каб гэтыя паслугі былі даступныя для многіх людзей. Мне, конечно, мільён пытанняў, але я дам шанец Давай. нам задаць, таму што я ведаю, што ім таксама вельмі цікава, таму дзяўчыны включаюць усю гутарку і пытайцеся, давайце абмяркоўваць, каму што цікава. Я скажу, что у нас тут сиэтловская мафия. У нас тут 3 на 2 Сиэтлу. Слухай, Ліза, вось, а як так? Ты вось прыехала, у тебя якое, вот зусім пытанне адчайнікаў, да, якое у тебя першая адукацыя, да? Дзе ты атрымоўвала сваю першую сертыфікацыю? Ты ў кожнай краіне, куды прыязджаеш, атрымоўваеш гэтую сертыфікацыю? То есть в Беларусі одна, на Кіпр приехала, там другие какие-то. Я ведаю, что тут каб у США стаць парикмахером, но, во всяком случае, в штате Вашингтон, дзе вось мы ўсе знаходзімся ўтраёх з Наташай і Лізай, каб стаць парикмахером ці нават, ладно, парикмахер, это прям сур'ёзна, окей, педикюр и маникюр рабіць, тебе трэба пайсці на спецыяльныя курсы, там типа что-то паўгады тебя будут вучыць, тебе абавязкова вось гэтая корачка, нават калі там 10 лет ты меў салон у Беларусі і вот это вот все рабіў. То есть нават такое. А я уже думаю, господи, даула, это, наверное, яны там заставляюць, может, 3 гады каледжа праходзіць, каб атрымаць тую сертыфікацыю. Вось раскажы гэтую тэхнічную частку, як гэта атрымоўваецца ў кожнай краіне і як было тут. Я так разумею, што ты спачатку ў Міннесоце гэта ўсё рабіла. Ці трэба было ад штата к штату, ці што-то ўвогуле нават мяняецца? Нават гэта адрозніваецца, так, ёсць такое, і гэта такая бяда, таму што кожны раз з-за таго, што пераязджаем шмат, мне даводзіцца ўсё пачынаць з нуля. Мала таго, што мяне ніхто не ведаў у новай краіне, і зноў даводзіцца зніжаць кошты, будаваць свой бізнес з нуля, так яшчэ і сертыфікацыі все з нуля. У Беларусі ўвогуле всім было ўсё адно, хто такая доўга незразумела, робіш гэта для сябе. І я вучылася дзе толькі магла. Першая моя адукацыя моя ўвогуле геаграфічная, я географ. Я вучылася ў Коласаўскім ліцэі, а потым паступіла на геафак у БДУ і вучылася там. Я вельмі любіла геаграфію, марыла пра турызм, шмат вандравала, потым я жыла ў Нямеччыне 2 гады, там я нарадзіла свайго сына, спрабавала паступіць на магістарскую праграму і вучылася на турызм, але нарадзіла сына, і моя адукацыя такая акадэмічная скончылася там. А вось пасля таго, як я зацяжарыла другім дзіцёнкам, я вярнулася ў Беларусь і зацяжарыла дачкой. І тады я задумалася, што не так было з маімі першымі родамі. І пачала вучыцца.
І пачала вучыцца, дзе толькі магла знайсці гэта. Я думала пра акушэрства, пайсці на медыцынскую адукацыю другую, але нешта мяне спыняла, таму што мне не падабалася гэта ўсё. Я думала, штосьці павінна быць іншае. І вось калі я знайшла пра доулу, я зразумела, гэта маё. Не зусім псіхалагічнае, але пра эмацыйную падтрымку, шмат пра фізіялогію родаў ведаць. Вось мне гэта ўсё падабаецца. Быць з людзьмі, кантакт, я вельмі гэта люблю. Вось. І таму не абавязкова не патрэбна ніякай сертыфікацыі ў Беларусі. Няма такой прафесіі там. Ну як яна ёсць, но яна нікому не патрэбна. Таму калі я прыехала на Кіпр, была такая падобная гісторыя. Я больш для сябе гэта рабіла і для сваіх кліентаў, каб мне проста падабаецца вучыцца. А вось калі я прыехала ў Штаты, у мяне на той момант была еўрапейская сертыфікацыя доўга. Я ездзіла ў Амстэрдам вучыцца ў Мішаля Дэна, знакамітага доктара акушэра-гінеколага. І гэта была складаная гісторыя з маленькім дзіцём на руках, я это ўсё рабіла. І я прыехала ў Штаты, а ўсім гэта сертыфікацыя не патрэбна. Яны кажуць: «Не, нам патрэбна амерыканская». І я нават не магла перавесці гадзіны свае, якія там патраціла, нічога. Мне прыйшлося ісці і рабіць усё з нуля. І гэта каштавала і грошай больш за $1000, толькі адна сертыфікацыя, а ў мяне 3: пасляродавая адукацыя для цяжарных, пасляродавая доула і радавая доула, і часу невядома колькі. Плюс трэба было сабраць, акрамя таго, што ты ходзіш на навучанне, можна онлайн, дзякуй Богу, зараз, яшчэ трэба сабраць працы нейкія зрабіць, і яшчэ водгук кліента, з якімі ты працуеш. Карацей, это всё займае час. І ад штата да штату розніца бывае, але я зрабіла international certification, калі я была в Міннесоце, каб уже не думаць ні пра што. І калі прыехала ў штат Вашынгтон, тую міжнародную сертыфікацыю, амерыканскую міжнародную, мне перавялі уже в штатаўскую, в Department of Health, міністэрстве, зрабілі мне сертыфікацыю ўжо, дзякуючы таму, што я праходзіла ў Міннесоце. Так што это складаны шлях, займае шмат часу і грошай, але так бывае, трэба. И с великом Не того, ўсе что у доўга тебя так робяць. 4 детей. Так, у меня 4 детей, але все яны не Сколько маленькие, ты спишь? слухайте. Я сплю, я мало того, что сплю, так, я сплю. У меня дети даволі вялікія, мне сыну 16 год, а малодшай дачцэ 7. Так што я сплю. Нарэшце. Былі часы, калі я не спала. Зусім, Вау. амаль што. Так. А ў мне Я тут дадатковае пытанне, я хуценька задам пра мовы. Вось ты там пераязджала туды-сюды, а ўсе ж гэтыя, трэба ведаць мовы. У цябе як з мовамі? Ты іх Мгм. вучыла ці ты іх ведала? Я па-ангельску праходзіла сертыфікацыі, асноўныя мае сертыфікацыі, яны па-ангельску. Толькі в Украіне вось тады на рускай мове выкладалі, прыязджалі, але так, все па-ангельску былі. Не, одна сертыфікацыя была такая троху на нямецку. Я па-нямецку таксама магу з-за таго, што я жыла ў Нямеччыне 2 гады, але ў мяне нямецкая мова такая слабенькая, я б сказала зараз. Вось па-ангельску так працуе. Хаця гэта далёка мне яшчэ як да роднай. Вось у нас яшчэ мы ў мінулы раз з Янай і Воляй абмяркоўвалі таксама пра даул, і у нас быў такі поінт, чаму таксама доул. Ой, прабачце, я Так, забыла, можна як так. правільна, доул. Важна. Што чаму доулу трэба браць з сабой, таму што яна адбіваецца ад медперсанала, дае спакойна нарадзіць там, падтрымоўвае, не дазваляе там раней часу, каб дактары пушылі цябе на кесарева. Такое вось пытанне, ты кажаш, аплата, чтобы ты оплачивалася страховками, трэба вот эта сертыфікацыя. То есть атрымоўваецца, што тут у ЗША ты па большай часткі как бы працуеш цераз страховкі, а ўсё астатняе сваё жыццё просто як бы наяўнымі. А вось як табе ў Беларусі, як цябе пускалі ў роддом? Можна я трэцяй буду, ці як гэта працуе? Слухайце, а хто-нибудь з вас тут меў доул, калі вы мамы? Я так разумею, тут ёсць мамы сярод нас, так? Ні ў каго не было доула Я тебе на потым родах? раскажу, як яно мяняецца. Калі першыя роды, ты такой жанчыны: «Доулу будзеш?» Нет, я вот во всю гэтую хірамантію не веру, я сама буду. Першыя праходзяць, яны фэйляцца, 100% варыянтаў. Наташа, не паўтарай памылак, бяры доулу. Фэйляцца, і
на вторые роды все уже такие: "Я с доулой, я одна туды не пойду". Муж как бы хорошо, но вот доулу абавязкова прыхаплю яшчэ і до родаў, і пасля родаў. Вось. Раскажы, вось як оно было ў Беларусі, як табе туды пускалі? Таму што ў ЗША то понятно, што пускаюць. Ам, ну, пускалі, але часта была гісторыя в некаторых радзільнях, некаторых, большасці радзільняў, калі яны дазвалялі толькі аднаго партнёрку, неважна каго, выбіраеш мужа ці доўгу. І вось тут была праблемка, таму што, ну, вядома, што жанчынам хацелася і партнёра ўзяць в роды, але мне вельмі часта былі ў Беларусі кліенткі, якія не першы раз нараджалі. І мне казалі: "Ну добра, муж, ты са мной дома пабудзеш, а я вось уже Ліза возьму з сабой у радзільню". Але ў Беларусі ўсё складана яшчэ таму, я не ведаю, як зараз, дарэчы, я не была ў Беларусі з 2019 года, таму я не ведаю, як зараз. Я ведаю, што і доўгу большасць маіх калег паз'язджалі таксама, ну, большасць людзей паз'язджалі. Таму я не ведаю, як там в радзільнях. Кажуць, што ўсё кепска, зусім перасталі пускаць доўг. Але калі я хадзіла, там яшчэ ж было трэба аналізаў невядомую колькасць здаць, флюараграфію гэтую здаць. Некаторыя аналізы дзейнічаюць толькі 10 дзён. Ты іх здаеш, 7 дзён чакаеш вынікаў, і трэба, каб гэтыя 3 дні, пакуль яны яшчэ дзейнічаюць, патрапіць на род. Это было вельмі складана. Даводзілася дзеля сваіх кліентак там кроў пускаць пастаянна. Вось, і на флюараграфію хадзіць. Я рабіла гэта, але даволі рэдка, таму што ў Беларусі нашмат часцей мяне клікалі ў хатнія роды. Вось. І я была часта в хатніх родах. А мы абмяркоўвалі, што ў Беларусі-то да хатніх родаў і не мае, а тыя, хто хоча, ім Я яшчэ і ёсць. потым Я 3 дачок нарадзіла наказваюць дома. іх. Вау, цікава. Это бы ўсё было як бы не дзесьці там в аграгарадках, это было як бы у Менску, скажем, ці... Ну, мы жили под Менском, близко, 15 лет на машине от Менска. Ага. Вось, і я так, і 3 дачок я нарадзіла дома. Але гэта не значыць, што все дома нараджаюць дома, і што я просто адразу скажу, моя прафесіянальная і моя мацярынская частка это розная, то есть можна тут кепкі здымаць, капелюшы мяняць. Я А вот не топлю за пытанне, у хатнія роды. меня сяброўка якраз там 3 тыдні таму нарадзіла дома тут у ЗША, у яе таксама была і Ага. доула, і жанчына, которая сертыфіцыравана, але это не Акушерка. доула была, которая была сертыфіцыравана, да, прымаць наму. А Мгм. як гэта ў Беларусі? Там вообще ёсць такое? Я нарадзіла дзіця в ЗАГСе, калі ласачка, запішыце яго, як на учёт вот это вот всё становилось, як вот эта вся Мы тут тэхнічная заходзім в частка? пытанне хатніх родаў у краінах, дзе няма ліцэнзавання акушэрак, і гэта складанае пытанне, таму што кожны раз, калі я нараджала сваіх дзяцей дома, нам даводзілася даказваць, што гэта нашы дзеці праз суд. В ЗАГС ты не прыходзіш. Гэта судовая гісторыя. Ты ідзеш в суд. Ну як, я не хадзіла, мой муж хадзіў, пісалі даведку, што жонка з дзіцём дома, і калі ласка, адпусціце яе, а мы тут будзем даказваць. Фотаздымкі цяжарнай мяне пасля. Ну, это было даволі эфектыўна, нам даже мошенничал с суддзем, як правильно, скланяць. Вось, і было ўсё нармальна. Нам з аднаго разу выдалі пасведчанне аб нараджэнні для кожнай з дачок, але это складаная гісторыя. Так, тут это все просто. Так, акушерка ліцэнзаваная дае паперку, ідзеш і робіш. Вырашылі з мужам не браць доўлу. Першыя роды з мужам. Так, усе памылкі, якія трэба. Дарэчы, я ведала пра доул, таму што так адбылося, што я працавала з адной жанчынай, якая создавала, з беларускай, яна создае стартап для доул, які называецца Соула. Вось, я нейкі час з ёй працавала, і вось тады я яшчэ памятаю ў самым пачатку, бо да гэтага я з ёй працавала як ілюстратар на Мама Про, і там мне было понятна, я малявала... У меня былі такія задачы, як намаляваць міленькія прыгожыя малюнкі, якія не будзе раз'юшваць цяжарных жанчынак. І гэта былі там, напрыклад, зубы мудрасці, там як плод неправільна ляжыць, намалюй мне міленькую плацэнту. І я памятаю, гэта быў яшчэ ковід, і я хадзіла па дому і арала, што я ражаць ніколі ў жыцці, я на гэта не пайду, не. Станем мільянерамі, хай хтосьці другі за мяне нарадзіць. Вось. Ну, гэта было 4 года таму.
пам'ять у мяне як у рыбкі. Вось. І потым я нейкі час працавала з ёй жа ж над праектам Соула. І вось тады я яшчэ чытала і такая типа, што гэта за фігня? Нейкая для мяне гэта было як вось падыхаць маткай там з гэтай вобласці. Потым ужо калі мне больш прысылалі матэрыялу чытаць, я такая, не, ну сэнс ёсць. Але ж зараз мы пакуль што вырашылі адні, мабыць, калі пойдзем за другім, то ўжо будзе Доўла, а не муж, мабыць, усе разам, бо мне сказалі, што можна 4 чалавекі з сабой прывезці на роды. Вось, таму пакуль што мне заняў час знайсці сабе доктара, якому я буду, так, окей, норма, давяраць. Таму я намагаюся не шмат чаго чытаць пра роды. Так, вось у мяне ёсць подружка, сябровка, яна медыцынскі працаўнік, але ў Каліфорніі засталася. І вось яна мяне там сапарціць на ўсе мае пытанні. Так што спадзяюся, пройдзе нармальна. Лиза, ты сказала, что ты сама нараджала, и твой асабісты досвед, ён як бы не перакрыжоўваецца з прафесійным. Вось мне вось цікава, што у чым розніца вось паміж вось асабістым, я так разумею, ёсць асаблівасці, вось не ўсім патрэбна можа дула. Ты ж сама сабе не ўзяла дулу, напэўна? Взяла. Взяла? О, вау. Так. І гэта былі лепшыя роды, 4-е. Мне вось цікава, ці ўсім патрэбна дула? Вось ці ёсць нейкі алгарытм выбару, што калі так, калі ты не ўпэўнены, нейкі псіхалагічны стан, можа і не трэба, а можа і трэба. Ну вось як бы я чалавек, які нарадзіла 2 дзяцей, я лічу выдатна, без ніякіх праблемаў і без дулы. І вось на 3-е роды я б сказала, я б не брала, але ўсі, хто там з кім я размаўляю пра роды, я ўсім як бы раю, так, ідзіце. Таму што я не ўпэўнена, я не магу камусьці раіць тое, што я сабе зрабіла, таму што гэта вельмі тонкія такія матэрыі псіхалагічныя. І як бы лепей, калі ёсць магчымасць узяць долу, лепей узяць, я лічу. А калі ты ўжо такім у стане, што ты лічыш, што ты гатовы, што ты вось падрыхтаваўся і ўсё такое, можа і не трэба. Можна і трошечки як бы рызыкнуць, сэканоміць, правераць сябе, свае сілы. Вось раскажы, каму патрэбна дула, ці ўсім патрэбна яна, а калі не патрэбна, вось хто ты чалавек, каму яна не патрэбна? Мне цікава, хто такі чалавек, каму яна не патрэбна. Цікава асабліва, таму што ты сказала, што сэканомена. Калі б не стаяла пытанне грошай, калі б страхавыя аплачвалі, бенефіты аплачвалі, ты б задумалася взяць яго долу ці не? Задумалась, але б глядзела на тое, я б пагаварыла з ёй, і калі б я зразумела, што гэта чалавек цалкам вось мой, тады б узяла. А калі б не на 100% быў мой, калі б я хоць трошечкі б сумнявалася, я б не ўзяла. Таму што, мне здаецца, для мяне вельмі важна вось гэты 100%. Калі гэта не 100%, ідзем далей, я сама зраблю. Таму вось нават калі пытанне грошаў бы не стаяла, я не ўпэўнена, што вось здарылася так, што я знайшла такую дулу, якая вось цалкам мяне зразумела і вось чула мяне вось так, я бы сказала. Это вельмі круто, што ты зараз гэта сказала, таму што гэта тое, што я кажу сваім патэнцыяльным кліентам часта. Як вы сябе са мной адчуваеце? Уявіце, што вы са мной правядзеце, бывае, суткі, некалькі гадзін. Вы будете в вельмі ўразлівым стане, голыя, з слязьмі, з потам, з крывёю, з дзецьмі, з эмоцыямі рознымі. І я буду там. Вам окей, што я буду там? Или окей, калі мы з тым размаўляем, што звычайна у нас ёсць такія meets and greets, бесплатныя сустрэчы на там 40 хвілін дзесьці. І яны могуць паглядзець, хочаце яны са мной ісці ў роды ці не. Гэта бесплатна, так? Выбраць долу сабе. І калі яны адчуваюць, што так, яны задаюць свае пытанні, яны бачаць, як я адказваю, яны пытаюцца, якая ў мяне філасофія роду, як я ставлюся. Няма ў мяне ніякай філасофіі, я хочу, каб у жанчыны
быў класны вопыт родаў. Каб яна памятала гэта не толькі як медыцынскую нейкую сітуацыю, з якой яна там справілася ці не справілася, і там на 5 з 10, на 8 з 10, на 2, траўма здарылася, не траўма. Я не хачу, каб гэта так было, таму што я ведаю, я вывучаю роды вельмі даўно. Я займаюся гэтым 14 год. Я вывучаю, як гэта з псіхалогіяй звязана, як гэта звязана з гармонамі, як гэта ўплывае на прывязанасць маці да дзіцёнка ці дзіцёнка да маці. Гэта ўплывае. Гэта ўплывае. І мне вельмі хочацца, каб гэты старт быў бы класны. І таму неважна, як гэтыя роды пройдуць. Я не маю, не таплю за то, каб все нараджалі дома, ці все нараджалі там фізіялагічна натуральна, без эпідуралкі. Гэта міф. Ну, то есть няма такого, што доулы за гэта топяць. Доулы хочуць, я не буду за ўсіх калег сябе казаць, пра сябе. Хочуць, каб у жанчын быў класны вопыт родаў. Неважна, атрымаецца так, што яны павінны будуць паехаць на кесаревыя роды, ці яны будуць дома нараджаць, з камандай дактароў, студэнтаў, ці адны там, і все. Мне хочацца, каб гэта была такая сітуацыя, такая гісторыя, да кожны раз жанчына будзе вяртацца і думаць, я ахрененная, я магу все. Калі я там змагла, то я магу. Вось калі я гэта чую, клас, значыць, праца моя атрымалася таксама. Калі яна бачыла, што яна была вельмі ўразлівым стане, ёй было цяжка па-рознаму, партнёру было, магчыма, цяжка, і быў чалавек, які іх ніяк не ацэньваў і нічога ад іх не чакаў. І ставіўся цалкам як да чалавека, а не толькі вось ёсць матка, ёсць раскрыццё, ёсць шыйка, ёсць сантыметры, ёсць ціск, ёсць, разумееце, да? Вось гэта вся гісторыя. А вось як да чалавека з нейкай гісторыі, з папярэдняй гісторыі, з якой яны падышлі да гэтых родаў, за ўсімі гэтымі эмоцыямі. І тады яны адчуваюць сябе класна. І вось гэтага я хачу. Вось гэтая праца рода. Таму, калі пытанне такое, ці ўсім патрэбна доула, я не ведаю, ці ўсім патрэбна доула, але калі б не было пытанняў пра грошы, і для людзей гэта было проста, ну, як норма, мы не здаваліся б такім пытаннем, ці ёсць такое, што камусьці не патрэбна. Калі паглядзець назад, адкуль гэта прафесія ўзялася яшчэ, так? Побач з жанчынамі в родах заўсёды былі іншыя жанчыны. Заўсёды. Калі мы паглядзім на традыцыйныя культуры, якія дагэтуль засталіся, на антрапалогію можна пачытаць пра гэта. Ва ўсіх традыцыйных культурах ёсць старэйшыя жанчыны, якія там былі, якія знаходзяцца побач з жанчынай, якая нараджае, асабліва першы раз. Таму што гэта цяжка. І проста глядзець ім вочы і бачыць, ну, раз вы гэта зрабілі, то я зраблю. Это ўжо дапамагае. Я не ведаю, наколькі я адказала, зразумела, і ці адказала на пытанне. Раскажы пра свой досвед. Вось ты сказала, што Ну, тебе вось быў самы лепшы з долай. Вось як бы ты апісала свае роды родныя? Які з іх? Ты Першыя сказала, роды што былі... чацвёртыя былі з доўлай. Так, І гэта гэта не былі... прафесійная доула, гэта была моя сяброўка, якая сыграла для мяне ролю доулы, таму што яна псіхолог па адукацыі, і яна нараджала, дагэтуль яе было 2 дзяцей, добры вельмі вопыт родаў, і я яе запрасіла, яшчэ на фотограф, я яе запрасіла, кажу, пафотаграфуй мяне, калі ласка. Мне было цікава гэта. І мне была акушэрка хатняя, у мяне быў муж і 3 дзяцей наверсе спалі ў доме. Це быў лепшы самы вопыт родаў, таму што, калі пра чацвёрты казаць, таму што муж не хваляваўся. Ён разумеў, што я ў добрых руках, яму не трэба пра мяне думаць. Ось, што ёсць медыцынскі персанал, ёсць акушэрка, ёсць чалавек, які мяне ведае, які мяне падтрымлівае эмацыйна. І я паклікала яго ў канцы, калі ўжо вытужвала дзіцёнка. І вось яны нічога не рабілі незвычайнага. Яны палівалі мяне душыкам, проста былі побач, засыналі, я іх будзіла, казала, встаньце, масаж спіны мне рабіце. Сидзі так. Мне было класна ад таго, што я магу не то што камандаваць, а проста я магу быць сабой любой, якія праяўленні ў мяне не былі. Но мне было важна гэта. Мне было спакойна, мне было прыгожа ад гэтага. Я памятаю гэта як вопыт, які мяне дагэтуль падтрымлівае, столькі год праходзіць. І таму ён быў самы цудоўны. Гэта было свята. Вось так я памятаю свой род, як свята. Вось ты раней там узгадвала пра кесарева. А ці можна браць доўлу на планавае кесарева? Так. Я бывала на кесаревых родах і фотаграфавала кесаревых родах. Што? Тебе не страшно было? Мне не страшно. Я ж не сижу, не гляджу, што там за шырмачкай. Хаця і гэта мне не страшна, я не баюся гэтага. Я звычайна знаходжуся побач з жанчынай, і бывалі выпадкі, калі я больш падтрымлівала партнёра, калі, напрыклад, нейкая сітуацыя, ну,
Тут цяжарны вось я не хочу расказваць страшылкі, калі бывалі Усё сітуацыі нейкія окей, я цяжкія. ўжо чула страшылкі, шмат страшылак, таму што ўсё окей. Я так гатую свайго мужа, я шукаю відосікі са страшылкамі і паказваю яму, таму што типа у нас такая сітуацыя, што мой муж гэта чалавек, якому я давяраю на 100%, толькі з ім я магу быць расслабленая полностью і тварыць усякую дзіч, і таму ён на родах будзе, хоча ён гэтага не ці не, ён хоча. Вось, але часам я така вось глядзі. Я говорю, можеш так, можеш лясавацца ў обмарак, мне окей, мне просто трэба, каб вось ты вось там быў дзесьці побач. Вось, так што можаце расказваць. Я не пра страшылкі нейкія, як жанчыны выглядаюць, як яны крычаць, яшчэ штосьці, гэта ўсё не пра страшылкі. Страшылкі я маю на ўвазе, калі нейкія медыцынскія экстрэнныя сітуацыі здараюцца, так? І вось бывалі гісторыі, калі здаралася штосьці экстрэннае з дзіцёнкам, напрыклад, да, неабходна была рэанімацыя, і вельмі трывожыліся бацькі, і я там знаходжуся. І все занятыя вось хтосьці дзіцёнкам, хтосьці мамай, а яны ляжаць, і ім ніхто нічога не расказвае. І ў гэты момант адбываецца шокавая траўма. І я чалавек, які магу ім дапамагчы гэта трошачку пражыць лепш. Таму што я ім называю, там дзіцёнак, я чую, я проста прагаворваю, глядзіце, так, з ім робіць гэта і гэта, тут гэты чалавек, там, вот гэта з табой адбываецца. І я трымаю пры гэтым, допустим, партнёра за плечі. Кажу, размаўляй з ёй, размаўляй, я тут, заземляйся, размаўляй, я тут. І я просто знаходжусь такім чынам. Вось такія сітуацыі таксама бываюць экстрэнныя. А бывае, няма нічога экстрэннага, ўсё выдатна праходзіць, кесаревы роды, і нейкая там неабходнасць у гэтым ёсць, і мы спрабуем тады зараней, калі мы ведаем, што гэта будуць кесаревы роды, спланаваць гэта так, каб гэта ўсё адно было нейкім чынам свята, а не медыцынская працэдура проста. Вось. То есть мы придумаем музыку, мы придумаем фотаздымкі, мы придумаем, як вось бактэрыі татавы на дзіцёнка, там неяк накласці, каб ён гэтую цішотку сябе зняў адразу і вось прыклаў, калі дазволяць. Вось. Сфотаграфаваць неяк. Я знаходжуся побач жанчыны часта, калі тата з дзіцёнкам скін все гэта робіць і расказваю, што і як. Ну вот мы робім такое свята з гэта, каб все адно не было гэтага раз, она не прачнулася, а вось штосьці здарылася, все, яна ўжо не цяжарная, ўжо дзіцёнак, а што гэта было? Для псіхікі это цяжкая гісторыя. Трэба намёрстваць. Але ж на экстранны КС долу не пусцяць. Пускай. Я ж кажу, я бывала на такім. Не, просто калі мы спрашивали про роды, нам сказали, што калі гэта планавая КС, тады партнёр, дола, ўсё, кого хацеце, можаце ісці, але калі гэта экстранныя, мне там паперкі напісана, то не. Я бывала на экстрэнных. Потом залежыць ад таго, якой клініцы нараджаюць людзі. Можа быць, там свае палісы і все такое, але я бывала на розных родах. І на экстрэнных, і на планавых. Так, бывала. Разумееш, што нават з кесарева, калі там вот это какая-то таямніца за шырмачкай адбываецца, муж не ведае, што адбываецца, ты не ведаеш, што адбываецца, только по гуку здагадваешься, што ўвогуле адбываецца. А медсёстрам і дактарам вообще не до тебя, ни анестезиологу, ни как бы акушеру одному, ни акушеру другому. Как бы им не до цябе, яны працу сваю робяць, как бы, каб ты засталася жывая, і дзіцёнкі засталіся жывыя. Вось, і зараз как по-новому для мяне открываецца назначэнне. Мэта, карацей, сэнс долы на планавым кесарева. Цікава. Ну, вось я, напрыклад, не жадаю ведаць, што калі так трымаецца, што будзе кесарева, я не жадаю ведаць, што са мной робяць, таму што вось вы маеце 10-11 год медыцынскай школы універсітэта, я чытала статці ў інтэрнэце, і вось GPT-чат адказваў мне на пытанні. І таму рабіце, што хацеце, вось проста потым дайце мне яго дзіцёнка. Ну, окей, я так стаўлюся да ўсіх аперацый, якія мне рабілі, для мяне гэта было окей. Анестезіолог сказаў, що будзе добра, я сплю, все. Потым раскажаце, як пасля аперацыі жыць далей, і все будзе добра. Я вось не з тых, хто глядзіць там, гатуецца, бо пэўна, калі... Окей, я бачыла, як робяць кесарева, вось все гэтыя слаі, як рэжуць і все астатняе, і я такая, не, пойду спрошу, ці можна мне ражаць нормально, потому что кесарева я больше не хочу.
Вось, але ж калі штосьці пойдзе не так і будзе экстрэнае, то ну я не жадаю ведаць, што там адбываецца. Гэта не маё. Гэта too much, я б сказала. Ну, ось я могу трошки своя історія. Я на минулым ми так гутарцы закраналі. Я вось чему мне была першая кесарева. Мне карацей да цяжарнасці у мяне была кіста. І яна захавалася на ранніх стадыях цяжарнасці, а потым, калі мне рабілі УЗІ, яны казалі, што ну, мы не бачым кісты, тому што дзіцёнак закрывае такое палажэнне, ён закрывае твою гэты, як она называецца, оварис, як на беларускай. Вось, і мы не бачым, але мы с'юмну, мы думаем, што там ёсць кіста. Таму мы прапануем табе зрабіць кесарева, і мы заодно выражем табе кісту. Ну і я вось подумала, як Наташа, ну я воля, якая першы раз нараджае, нараджала я ў Омелі, і дактары лепш ведаюць. Ну рабіце, я падпісала ўсе паперкі, мне зрабілі гэты агульны наркоз, разрэзалі мне жывот ад пупка да ніжняга месца. Карацей, ну, а я это ўсё спала, я не ведала, што адбываецца. Бачите, кашляю. Прачнулася я і пытаюся, ну так, а што там, не выразалі кісту? І такія ўсе, мы нічого не ведаем. Приходит доктор на прогляд. Так что, ну, выразали мне ту кісту, что увогуле адбываецца? Они кажуць, ой, гэта пытайся ў хірурга, які вам рабіў аперацыю, мы нічого не ведаем. І я уже думаю, можа, мне там рак які знайшлі, што яны нічого не ведаюць, што мне нічого не кажуць. І я тыдзень нічога, ну, я не ведала, што са мной адбываецца, мне ніхто не хацеў казаць. І калі я уже змагла там выпісвалася, я пайшла до того хірурга, знайшла там, дакавыляла до той жанчыны, якая мне рабіла, і апынулася, што кісты ў мяне не было. Яны мне просто так разрэзалі, парэзалі, а калі выпісвалі, напісалі, зрабілі кесарева з дрэннага зроку. Ну, вось так, такая у меня історыя. Так, ну, я б хацела ведаць, што яны робяць і як. Класнае пытанне, таму што самае галоўнае, я са сваёй прафесіянальнай кропкі гледжання ў прафесіі доолага, гэта не проста там называць, што робіцца кесарева, не пытаючыся ў жанчыны. Да? Вось Наташа, я не стала бы на родах гэта рабіць. І таму заўсёды ёсць сустрэчы перад родамі. Да? Таму там дольскі пакет, это звычайна, калі жанчына сустракаецца з доулай некалькі разоў, там на контакт нейкі ёсць, она чакае там званка ў любы момант, прыязджае, калі трэба ноччу, днём, знаходзіцца побач, і пасля яшчэ, напрыклад, у мяне там выходзіць адна сустрэча пасля, я прыязджаю дадому на адзін раз. І гэта такая continuous story, да? Калі я працяглы перыяд знаходжуся з адным чалавекам, не проста змены памяняліся і зноў яны пачынаюць. А што у вас там без план было? А што вы там? І зноў гэта все ўслых, в палаце, все это прамаўляецца. Я гэта все ведаю зараней, як доўга. І я ведаю жанчыну зараней, ведаю гісторыю, я пытаюся пра яе трывожнасці, я пытаюся, што ёй важна, што ёй не важна. Бо калі я прыйду жанчынай ў роды, я ведаю, да чаго можна дакранацца, да чаго нельга дакранацца. Я ведаю, якія можна гладзіць, як нельга гладзіць, якія можна называць, як нельга яе называць. І ці трэба, ці трывожна, ці трэба ёй паўтараць, што з ёй адбываецца, ці не. І якія спосабы лепш выкарыстоўваць в родах. Таму што я з ёй працую зараней. Я не чалавек на змене, на шахце, які проста чакае, ага, наступны. Гэта не так. Вось гэтым розніца паміж continuous support, да, вось такой працяглай падтрымкай, і людзьмі, якія проста працуюць на змене. Ліза, раскажы, вось пасля пераезду ў ЗША, хто твае кліенты? Вот ты казала, што ты 7 лет развівала ў Беларусі, я глядзела твою старонку в Інстаграме, калі ты только переехала в Сиэтл, і там движуха на ўсё СНГ какое-то ты рабіла. Вось калі ты прыехала ў ЗША, вось хто твае кліенты? Як ты іх шукаеш? Вось раскажы гэтую бок сваёй кар'еры і сваёй дзейнасці. Цікава, што і ў Беларусі, і на Кіпры большасць маіх кліентаў сем'і, якія нараджалі не першы раз, а ў ЗША адваротная гісторыя. Большасць, 80% маіх кліентаў это людзі, якія першы раз ідуць за дзіцёнкам. Яны баяцца. Мае кліенты, ну, таму што я, так сказаць, в когорце вопытных доул, якія даўно, якія не танна працуюць, і таму да мяне часта прыходзяць людзі вельмі высокаадукаваныя, з запытамі на прафесіяналізм і часта трывожныя, кантралюючыя. Ім трэба інфармацыя, ім трэба шмат падтрымкі. Вось такая мне, такая бы сказала, вымалёўваць такі партрэт маіх кліентаў зараз у ЗША. Запішыце мяне ў чаргу. Часта айцішнікі, часта
вельмі, таму што яшчэ ў айцішнікаў бенефіты на працы, Carrot, вот якія пакрываюць не толькі доўлу радавую, а цалкам, неважна, які кошт у доўлы, яны яшчэ і пакрываюць пасляродавыя гадзіны. Напрыклад, у адной сям'і зараз працую, іх 200 гадзін пакрыла страхоўка, 200 гадзін пасляродавых. То бок я да іх хожу кожны дзень на працягу некалькіх месяцаў па некалькі гадзін і дапамагаю з дзіцёнкам па хаце, там паесці маме, аднаўляючы масаж жывата раблю, вось гэта гадзінамі, месяцамі, это все оплачено. Что за Вот. компания, чтобы знать, куда мужу джоб-оффер надо Carrot. отправлять? Carrot? Не, Carrot — это бенефіты, якія займаюцца fertility, вот всякими такими штуками. Не-не-не, Часто вот не название ведаете. работодателя, Не, который я не такой ведаю, пропадает. я такі пытанні не Шкода. задаю своим клиентам. Это конфиденциальная информация в любом выпадку, я бы не сказала. Ну, Carrot есть шмат якіх айцішных кампаніях, якія пакрываюць часта гадзіны, хаця бы на першыя 6 тыдняў пасля родаў і радавую доўгу таксама. Адзінае патрабаванне ад іх — это каб доўла была сертыфікаваная. Я сертыфікавана доўла. Вось. І да. Так а хто Я яны не па памятаю, што я сказала. нацыянальнасці? Мне вот цікава. Па Бо есть нацыянальнасці? такая какая-то стереотип, Тут что ты вельмі вот раз. приезжаешь русскомовный, ты одразу в русскомовных группах на Facebook, где ты там размещаешь, что ты постишь, что ты доула, и у тебя одразу подтягивается, и вот формируется твой круг клиентов. А як у тебе? Толькі 2 кліенткі славянкі былі за ўвесь час. Толькі 2. Все астатнія мае кліенты — гэта і пастпартум, которые і народы, гэта людзі абсалютна розных нацыянальнасцяў, гэта і белыя амерыканцы, і чорныя амерыканцы, і азіяты, шмат азіятаў, індусы, тут кітайцы, Гонконг, Сінгапур. Хто яшчэ цікавы? Вот лаціна ні разу не былі, напэўна. Сарвалося. Быў сазвон, але яны выбралі іншы доўг. З Бразіліі былі людзі. Так вельмі розныя людзі. А як наколькі табе лёгка? Я разумею, што ангельская ў цябе даволі добрая, але вось, напрыклад, у мяне добрая ангельская, але ў мяне такі заўсёды сядзіць страх. Ой, там, напрыклад, на працу адкоўвацца, раптам я нешта не зразумею, а плюс вось менталітэт усіх у іх іншы. Я ўпэўнена, што там ёсць розніца паміж амерыканскімі азіяткамі і амерыканскімі афраамерыканкамі. Вось як табе было вось прывыкаць да гэтага ўсяго разнаабразія? Мне складаней за ўсё з белымі амерыканцамі, шчыра кажучы. Таму што чамусьці белыя амерыканцы, зараз я паднаготна ўсё раскажу, таму што яны чамусьці менавіта гэтая гісторыя, гэтыя людзі, ну, прям суперадукаваныя, суперпрафесіяналы, і я заўсёды такая сур'ёзна, у іх суперпрыгожая мова, такія словы яны выкарыстоўваюць, што я потым слоўнік прыходжу дадому, гляджу. Кажу, паўтарыце мне гэта слова. Ну, яны ж адчуваюць, што у мяне ёсць акцэнт. Вядома, я ўвогуле не разумею, як яны мяне выбіраюць. Я смяюся пастаянна, кажу, як вы мяне выбралі? Кажуць, ну, тое, сёе. І я разумею, як яны выбіраюць. Яны выбіраюць не па мове, яны выбіраюць па таму, як яны адчуваюць побач са мной сябе. Ім падабаецца вопыт, напэўна, ім падабаецца, што я шмат родаў бачыла, і асабліва людзям, якія шмат вандравалі і маюць шырокі такі погляд на сусвет, падабаецца, што я працавала ў розных краінах і бачыла розны падыход. Таму што людзі, якія жывуць пастаянна ў адным месцы, яны часта не, як гэта сказаць па-беларуску, яны не задаюцца пытаннямі. А чаму вось прапаноўваюць гэтыя ці іншыя медыкаменты? А чаму мне прапаноўваюць так і гэтак в Амерыцы? А тое, што ў іншых краінах бывае зусім інакш, там, я не знаю, напрыклад, тут гель такі закладаюць дзецям пасля родаў в вочы. Гэта практыка ўжо даўно адышла в Европе і в Канадзе. В Амерыцы дагэтуль робяць. Просто рудимент, які застаўся, ніхто не здаецца пытаннем. Ну, раз доктар сказал, значит, так трэба рабіць. Вось. Ім падабаецца, што я ім даю альтэрнатывы. Кажу, а глядзіце, в Европе вось так, а вось там вось так. А давайте задумаемся, чаму. Вось. Я заўсёды люблю шукаць вось гэтыя опцыі. Я люблю... Хочаце, я парыюся ў даследаваннях? Калі ласка, я ўмею рыцца ў даследаваннях. Ось, то бок я люблю гэта. Я люблю, калі ёсць пытанні, каб у людзей быў сапраўды informed decision. Караце, каб яны прымалі рашэнні, заснаваныя на інфармацыі поўнай, а не аднабаковай. Яны нават не ведаюць часта пра опцыі, якія ёсць тут в Амерыцы. В Амерыцы вельмі шмат опцый для нараджэння. Все ідуць прямиком да доктара, таму што так прынята. А тое, што low-risk pregnancy people могуць лёгка ісці да акушэрак, і там верагоднасць таго, што яны будуць мець натуральныя роды, нашмат вышэй.
Яны нават гэтага не ведаюць. Это цікава, таму што ў Беларусі на Кіпры няма опцый. Ёсць радзільня, дзіцячы садок, школа ды інстытут, так? Вось. А в Амерыцы, калі ласка, хочаш в радзільны цэнтр, хочаш дома з акушэркай нараджае, хочаш в радзільны цэнтр пры шпіталі, хочаш в шпіталь, в клініку, і таксама можаш выбраць, можаш з гінеколагамі, а можаш з акушэркамі. Вось. Ніхто не ведае, што нават можна выбраць каманду. Ты можаш не нараджаць з доктарамі, калі ты low risk pregnancy person. І што ў іх, там, напрыклад, калі гэта важна жанчыне, каб яна нарадзіла натуральна, там, з меншай колькасцю interventions, вмяшальніцтваў, то ісці да дактароў напряміком гэта такі слізкі шлях. Я не супраць дактароў, калі што, люблю дактароў. А чаму Вось. ты Я кажаш, ведаю, што з белымі амерыканцамі табе цяжэй? цяжэй, таму што я сябе адчуваю больш сарамліва з-за ангельскай мовы А. сваёй. Я саромлюся, так. Есть такое. Слухай, я вот чула пра ад real estate, то бок ад агентаў па нерухомасці, што яны нават калі прадаюць свае дамы, што яны для розных нацыянальнасцей, типа яны ведаюць там какие-то фішачкі, як яны там выбіраюць дамы і вот падрыхтоўваюць. Напрыклад, адзін і той же дом для людзей азіяцкай какой-то нацыянальнасці і для людзей, напрыклад, европейской национальности зусім по-розному будут акценты. Типа, ой, глядите, а здесь в окна на восток. А в другим моменте скажут, а глядите, а здесь вот бэкьярд великий. Вот у тебя есть нечто такое, что ты такая, так, надо почитать, что у іх там, як у іх у краіне, адкуль яны прыехалі, праходзяць роды, як увогуле там относятся, потому что там в Азии типа 30 дней пасля родаў за тобой свекровь сочить, клопотиться, и тебе не можно вставать. И вот такие какие-то детали, такие разнонацыянальные. Я про гэта не думала. Трэба пачытаць, што там real estate people робяць. Накрасці ідэі. Не, насамрэч я жартую. Для мяне самае галоўнае, напэўна, быць шчырай і адкрытай, каб людзі разумелі, што вось я якая ёсць, такая ёсць, як чалавек і як прафесійная доўла. І не, я нічога такого спецыяльнага не раблю. Калі мы не сыходзімся, не падыходзім сем'ямі адзін на аднаму, то няхай яны знойдуць лепш іншую доўлу. Гэта будзе для ўсіх лепш. Не, я не займаюся. Амаль усе мае падругі нараджалі ў Беларусі, і заўсёды, калі яны мне расказвалі пра роды, гэта быў вельмі траўматычны опыт, нават калі яны вялі сваю цяжарнасць, бо там іх гнабілі за тое, што яны шмат набралі весу, напрыклад, там іх заўсёды неяк груба з імі звярталіся. І вось калі я зацяжарыла і прыйшла ў паліклініку, бальніцу пацвердзіць гэта ўсё, а мяне так вельмі акуратненька спрасілі, ці гэта жаданая цяжарнасць ці не. Я такая, да, і ад гэтага вось начаўся карнавал. Просто мяне ўсе так віншавалі, как будто яны чакалі гэтага больш за маю маці, што вось я такая цяжарная нарэшце прыйду. І все такія былі шчаслівыя, што і дзіцёнка чакалі, і дзіцёнка мы оставляем, і я такая, типа, окей, дзе падвох, дзе падстава? Такая, як бы, усіх траўматычны опыт. Потым мы пайшлі на першае УЗІ, там, дзе сардэчка слухаюць, і я пайшла з мужам, і так там мужа паставілі нават так, каб яму ўсё добра было відно, усё там кожнае расказвалі, паказвалі, і мы такія, окей, і нас зноўку віншавалі, што ўсё так добра. І ты вось прыходзіш, апошні раз я прыходзіла, бо я набрала шмат, і ў першым трыместры толькі спала і ела, і я ела вось гэту comfort food з дзяцінства, мяса з маянезам. Я нават паехала ў СНГшную краму, каб купіць той самы маянез. І я ведаю, што гэта дрэнна, бо я ж планавала, гэта была планаваная цяжарнасць, я планавала і хадзіць на трэніроўкі, і есці толькі карысную ежу, і вось ўсё. В итоге я спала па 15-16 гадзін і ела мяса з маянезам. Вось, я ні разу нічога не слухала пра свой вес. Апошні раз, калі я прыйшла, у мяне зараз просто у меня абіджын гэта доктар, мужчына, але часам мне ставяць мідвайф, таму што у працэсе цяжарнасці я памяняла штат, страхоўку, увесь набор спецыялістаў, і той доктар, якога я выбрала, ужо быў заняты на 2 ці 3 разы. І вось гэта мідвайф, якая яго замяняе часам, яна просто жанчына-празднік. Яна жанчына свята, яна заўсёды выдае ўсім 5 балаў,
ты вось я апошні раз калі прыхадзіла, гэта было перад Хэллоуінам. Мы з ёй там трындзелі пра гарбузы, пра Хэллоуін, пра ўсё. Яна мне сказала, што я такая маладзец, і ўсё ў мяне добра, і ўсё хорошо. І я выйшла, я такая, я ўжо набрала 10 каля 20 кілаграм. А мне сказали, что треба набрать 15 максимум. И как бы яна сказала, ну, у тебя все нормально, вот, живот нормальный, УЗИ нормальное, все анализы добрые, типа, диабету нет, все добро, давай, хорошо. И я такая, типа, ну, певно, здорово, что я веду свою тяжарность не в Беларусь. Кожны раз ты выходишь ад врача, нават калі там табе ставілі розныя прышчэпкі, як на празднік схадзіў. Заўсёды нейкае такім добрым стане выходзіш, такая, ну, окей, можа і ражаць не так страшна. Увогуле, у мяне чамусьці няма страху родаў, нягледзячы на то, што я ўжо арала, што я ражаць не буду, я прыкладна ведаю, што там будзе. Мяне больш, скажам так, пэўна, страшыць тое, што будзе пасля. Таму што вось пра то, што будзе пасля, я даведалася не так даўно, ужо калі зацяжарыла. Таму што неяк не ведаю чаму, у маём жыцці больш было ведаў пра то, як гэта ўсе 9 месяцаў праходзіць, як ты ражаеш, окей, а вось што потым у цябе там, напрыклад, каля 40 дзён будуць месячныя і так далее, ось пра гэта мне ніхто не расказваў. І я аб гэтым даведалася, калі я адкрыла, Інстаграм уже пачаў даваць рылсы пра цяжарнасці, і там нейкая дзяўчына паказвала, як ёй там робяць вось гэтыя ўсе трусы, каб вось яна толькі радзіла, і як это была медсестра, якая паказвала, што вы не як в Інстаграме стаіце з дзіцём, а вось прыкладна вось такое на вас будзе апранута. Я такая, типа, what the fuck? Чамусьці для мяне гэта было, калі ты радзіла, не парвалася, ўсё добра, то бок ніякіх аперацый шоў на цябе няма, ты ўстала і пайшла. Ну, окей, могуць быць праблемы з малаком грудным, там, ну, все гэта я ведала, там, маститы, лактастазы, бла-бла-бла. Но вось то, што не встаў і пайшоў, як ты ў полі працаваў, нарадзіў, і потым не можаш продовжыць працаваць нейкі час. Ось гэта для мяне было адкрыццём. І я такая, типа, ну, ужо поўна. Да гэтага мяне жыццё не гатавала, але ж... Да. Што вы са мной робіце? Наташа так распавяла, я такая, я хочу цяжарнасць у Амерыцы. Хоць ідзі за 4-м. Жартую, я не хочу. Вось менавіта таму, што за ўсіх пасля што будзе пытанняў. І гэтае пасля надоўга. Это як часто бывае сярод маіх знаёмых, якія нараджаюць, класна. Яны кажуць, хочу яшчэ раз нарадзіць, толькі дзяцей не хочу расціць. Ці можна так называецца. Лиза, давай дадзем триллеру, і ты раскажаш самую такую вострасюжэтную гісторыю, якой ты пабывала. Не мае значення, якая это краіна, вось за все твои 14 год самы жестяк. Жестяк, у якім сэнсе? А я сижу, чакаю, думаю, я хочу пачуць вось гэтую гісторыю, самую ідэальную, самую шчаслівую. Вось што-небудзь такое было? Нікому не трэба ты ідэальнай історыі. Давай жестяк, каб я нарэзала і ў тызер. Паглядзіш, ты. Ну, А давайте ты сама монтируешь, Оля? Што магчыма? Воля у нас и жнец, и спец, и на дуде и гресана, и снимая, и монтируя, и заливая, и промоутит. Да, а мы только приходим полоскотать. Давай, как было и мне, и Яне, самую, типа, идеальную такую, знаешь, вот, ну, давай назовем ее Инстаграм, такую красивую, и самую такую трэшовую. Мне трэба ўзгадаць. Таму што трэшовая з якога кропкі гледжання. Ёсць трэшовыя сітуацыі з кропкі гледжання медыцынскай. Вот я адзін прыклад вам расказала сёння, так? Калі там з дзіцёнкам штосьці здараецца, і вось гэта становіцца страшненька. Ці з маці штосьці здараецца, таксама у мяне такое было. Но, але магу, шчыра кажучы, сказаць толькі адно. У мяне было такі 2 сітуацыі. Адзін раз, калі з дзіцёнкам все незразумела было, і там все сидзелі. І адзін раз, калі з мамай было все незразумела, там все сидзелі вот прям по краешку. Только один раз. Все было добра у выніку. Все живые, здоровые. Адразу скажу. Трагічных гісторый у маім вопыце не было.
Але калі не тычыцца медыцынскага трэшаку, такога цікавага раскажу. У меня была гісторыя, калі гэта былі хатнія роды, я не буду казаць, дзе і калі, каб не пазналі, да, і трошачку памяняю дэталі. Калі жанчына нараджала, і муж так хваляваўся, што нейкі момант там больш нікога не было яшчэ, яна была ў ваннай, жанчына, і ребенок нарадзіўся даволі хутка. І гэты момант, калі яе трэба ўжо, ну, яны пазнаёміліся, трэба было ўжо яе дапамагчы перавесці з ванны ў пакой. Все выдатна, але я-то ведаю, професійнай кропкі лежня, ведаю, што ў такі момант, калі трошачку раней, чым трэба, жанчына встане і пойдзе, она можа згубіць прытомнасць, таму што там ціск мяняецца, так, унутраны, і трэба асцярожна быць. Ці то пасядзець, ці то каб хтосьці падтрымліваў, калі жанчына ідзе праз паўгадзіны пасля родаў самастойна, вертыкальна. Вось. І я пачынаю яго клікаць, я разумею, што нейкі пах незразумелы. Вось. Ён незнаёмы. Гэты пах я памятаю в Амстэрдаме вельмі моцны. Ён в прыбіральні просто паліць травку в гэты момант. Я пачынаю грукацца. Ты мне патрэбны, тут твоя жонка нарадзіла твоё дзіцё. Трэба, каб ты дапамог чалавеку перайсці ў пакой. Вось гэта было трошачку трэшакова, таму што она ўсё адно упала, і ён яе злавіў, она ударылася каленкамі аб падлогу, але ён яе злавіў. Мне падаецца, што калі б ён быў трошку больш адэкватным стане, я б нармальна злавіў бы каленкі, б яна не параніла. Такая гісторыя. Карацей, таты бываюць, панікуюць моцна і У нас, я думаю, не здзівяць нікого з гледачоў, бо ўсе мы раслі ў савецкім там ці ў 90-х, калі большасць бацькоў проста калдырылі, пакуль іх жонкі нараджаюць. Ну, прынамсі, сярод маіх сябровак усе такія, мая мама расповедь, што она там мучаецца, нараджае, а бацька проста ўсе 7 дзён, пакуль яна ў роддоме, ён проста п'е. І яна там прыязджае ў галодную хату. Тому я думаю, гэта Стрес у чалавека, стрес, разумееш? Так, яны стрэсуюць. А бывае наадварот, такія бацькі, таксама ад нас даволі недаўніх гісторый, якая адбылася ў Штатах, але ўсё адно там тата вельмі хацеў, каб жанчына нарадзіла натуральна, не жонка яго. Вельмі хацеў. Гісторыя была складаная, і ён так расстройваўся, калі яна сказала, што яна хоча эпідуралку. Мы там усе кожаны, яна хоча эпідуралку. Нет, пачакайце. І ён пачынаў з ёй размаўляць, неяк угаворваць яе. Яна там уже пакутае ва ўсё. І бачна, што складаная гісторыя, і роды гэтыя доўгія. І ўжо всім зразумела, што жанчына хоча даць эпідуралку. Муж супраціўляўся да апошняга проста, і ён вельмі плакаў, калі яна взяла эпідуралку. Такая, не могу сказать, что это трэшак, но такие незвычайные гісторыі. Гэта я не буду назваць зараз нацыянальнасць. Ідэальна, давай. Я больш таплю і адвакатую за тое, як себя адчувае жанчына. Бывае, она кажа мне зараней, я вельмі хочу нарадзіць натуральна, для мяне, ну, я вельмі расстроюся, калі я возьму эпідуралку. І тады, вядома, я буду стаяць на яе баку і всялякія там інструменты выкарыстоўваць, і спіну яе терці, і рухацца з ёй, і дыхаць, і спяваць, і танчыць. Я буду рабіць все что заўгодна суткамі напралёт, і паіць яе вадой, і ў ванну апускаць, і душыкам паліваць, потому што яна вельмі хоча, яна расстроіцца. Але мы заўсёды дамаўляемся пра стоп-слова. І калі яна скажа гэта стоп-слова, я просто не задумваючыся пабягу за анестэзіолагам, потому што это не мае роды. Это мне важна для сябе, як жанчына, нараджаць натуральна, а ёй калі важна, то калі ласка, вядома. І тут была такая сітуацыя, якую я не чакала. І мне даводзілася адвакатаваць за жанчыну. Хаця звычайна, калі я кажу, што я доўла, мяне ламаецца сям'я. Але калі ўнутры штосьці адбываецца, то прафесійна я, конечно, пачынаю ставіць на бок толькі жанчын, тому што яна нараджае. Пытанне, ці было у вас цябе такое, што две жанчыны наражалі адразу, і як ну, то бок ты пайшла ўжо на адны роды, а ну мы ж ведаем, што нарадзіць можна з 37 па 42. І вось як бы адна пайшла там на 40-ю, ты паехала да яе, і тут табе званяць і такі упсік, мы таксама нараджаем у другім шпіталі. Што рабіць? Ці было такое ў твоёй практыцы? Было один раз, не, два, напэўна. Было такое, што я з родаў на роды ехала, і гэта было жахліва, трэба было паклікаць бакабдолу, таму што я не спала там 3-6 гадзін, мяне не бачылі дома 4 сутак. Такое што-то было зусім для мяне трэшакова, я сказала, о, не. Но там жанчына вельмі не хацела бакабдолу, і таму я. А для гэтых сітуацый ёсць бэкап, зразумела, гэта жыццё.
Я чалавек, бывае, мне штосьці здараецца. Я за сваю прафесіянальную кар'еру прапусціла 5 разоў роды. 2 разы таму, што хварэла ковідам у розныя гады, і мне прыйшлося адправіць бэкап-доўгу. 1 раз патрапілі роды на дзень народзінаў аднаго з маіх дзяцей. Я заўсёды кажу, што ў дні народзінаў маіх дзяцей я на роды не хожу. І такія, цябе дзеці не нарадзіліся ў мой месяц. Не, в твой месяц не. Вось, яны рэальна ведаюць. Ну, гэта для мяне правіла, таму што я хачу, каб маіх дзяцей была мама таксама на іх святы. І так, сітуацыі бываюць. Калі трэба бэкап-доўгу, яны звычайна могуць маюць магчымасць з ёй пазнаёміцца. Яны маюць магчымасць не браць бэкап-доўгу, калі яна ім не спадабалася, яны ніколі не хочуць. І тады яны атрымаюць refund 50%. У мяне такая філасофія моя асабістая, што калі я заўсёды імкнуся да лепшага. Калі, ну, як бы банальна гучыць, але я не згодна пакуль вось не прыпёрла, што я мушу панізіць планку. Я гэтага не раблю. Я лічу, што гэта кепска намагацца чагосьці рабіць, што не ідэальна. Таму што я ведаю, што я не дацягну датуль, але прынамсі я паспрабую. І вось з гэтага пункту гледжання я і задаю пытанне, вось што такое вось роды, якія яны могуць быць аб'ектыўна самыя лепшыя. Я чытала там, што роды без болю. Гэта магчыма? Вось гэта магчыма рэальна там нарадзіць там у туалет, вось як там Люда сказала, выпадкова. Настолькі гэта так без болю, што вось выпадкова. І пайшла б там на поле араць зямлю. Вось гэта гісторыя з мінулага, гэта праўда ці не? Вось з тваіх вось даследаванняў усіх гэтых. Якія яны вось рэальна самыя натуральныя, ідэальныя роды? Вось гэта гісторыя рэальная ці байкі мінулага і інстаграму? Цікаве пытанне, таму што сказала, тут 2 пытання. Адно пытанне пра роды, а другое взяла і пайшла в поле працаваць. І гэта ўжо пытанне пра паслядовае аднаўленне. Оно другое. 2 пытанні. Адназначна. Што казаць пра ідэальныя роды? Я не проста не стаўлюся да родаў як да аднаго дня. Гэта калі толькі мы глядзім на роды як на медыцынскую гісторыю, тады можна падумаць пра тое, што гэта адзін дзень, і вось самая ідэальная карцінка, это калі не балюша, хутка, не заўважыла, дзіцёнак выпаў в прыбіральні, там цябе яшчэ ідэальная гісторыя. Так, калі мы берем гэты адзін дзень, такое бывае, я такое бачыла, лавіла дзяцей на ганку, як лавіла, была побач, калі мамы самі лавілі. В машыне рода вось ніколі не было, дома, на ганку, такое бывала. Не шмат разоў, вельмі рэдка я бачу хуткія роды. Часцей, асабліва першыя, часцей за ўсё ўсё ж такі даўжэй. А калі мы глядзім на гісторыю, там цалкам такую гісторыю, вось што жанчына зацяжарыла, вось некую пачаліся роды, там гармоны пачалі мяняцца, потым аднаўленне першае. Не бывае ідэальнай гісторыі. Не бывае. Заўсёды што-небудзь адбудзецца, якія-небудзь нечаканкі адбываюцца, што-небудзь у гэтым будзе, ці то цяжкога, ці то нечаканага, незнаёмага там будзе. І мне падаецца, у гэтым ёсць нейкая хітрасць ад сусвету, я ўжо не ведаю, калі рэлігіёзныя людзі, калі не рэлігіёзныя, у іх па-свойму свае погляды. Я не рэлігіёзны чалавек, і для мяне гэта больш такі псіхалагічная загадка. Я таксама і была, і ёсць тэрапіі, і шмат разбіралася з сваімі гісторыямі роду, асабліва з першымі. І для мяне гэта такая таямніца-загадка, якая пра тое, як мы становімся бацькамі, як мы становімся тымі, хто гатовы клапаціцца пра сваіх дзяцей, што нам трэба для таго, каб стаць вось гэтымі дарослымі, якія гатовы, як мядзведзіхі, рваць за сваё дзіця і стаяць на гэтым і ведаць лепш, чым хтосьці іншы. Так, дзяліць адказнасць з прафесіяналамі, але ўсё ж такі ведаць ось унутраную такую нейкую апору бацькоўскую знайсці, і в родах гэта пачынаецца. Таму нечаканка гэтая, мне падаецца, калі за ёй спраўляешся, становішся больш дарослым чалавекам. Яна такая быццам бы неабходны элемент для того, каб падраслець, справіць, чаллендж такой, як выклік. Вось штосьці такое ў мяне ёсць. А ідэальная карцінка родаў, калі взяць аднаго дня, так, яна бывае, я не ведаю, ад чаго гэта залежыць. Магчыма, часцей за ўсё, канечне, не першыя роды, генетыка нейкая. Бывае, што мамы хутка нараджаюць, бабулі і жанчына таксама хутка нараджае. А ёсць, калі браць не генетыку, а вот проста роды, якія лепш адбыліся ў адной і той жанчыны. Так, у мяне такі прыклад ёсць, я ведаю і прыклады сваіх кліентак. І роды, магчыма, не хуткія, але пры гэтым вельмі прыемныя. І гэта
вельмі моцная падрыхтоўка. Прычым падрыхтоўка не проста фізіялогія даведацца, а майндсет такой. Вельмі моцная падрыхтоўка. Даўгая, з практыкамі, калі вучышся працаваць з болем. Это вось як, калі мне бывае пытаецца, калі я веду класы па Childless Education, мне пытаецца, типа, а можна вот так вот просто нарадзіць? Я не ведаю, наколькі я толерантна буду да гэтага болю. Я кажу, конечно, ты не ведаеш. О, у меня котка пачынае кричаць, калі я пра роды размаўляю. Я не ведаю, наколькі я толерантна. Я кажу, конечно, ты не ведаеш. Кажу, ты бегаеш? Я кажу, не бегаю. Кажу, ты ведаеш, наколькі ты гатова прабегчы марафон? Кажу, ну, конечно, не готова. Кажу, уяві, што роды — это марафон. Ты готова к родам? Ну, конечно, не готова. Вось калі ўспрымаць гэта так, разумееце, што ну хто гатовы просто знянацку вот так вот замарафоніць? Ты ніхто. Я просто бегаю, таму мне прасцей, да, я люблю бегаць, і я зараз рыхтуюся да свайго другого полумарафона. Блин, так гэта выкласціся трэба, гэта трэба бегаць і бегаць і бегаць і бегаць і вучыцца спрацаваць з гэтымі адчуваннямі. І калі працуеш з імі, так цяжка. Вот сёння была на прабежцы прямо перад тым, як сюды прыйсці. Я сёння рабіла long run, там 12,5 кілометраў. Першыя 4 кілометры я ледзь пераставляла ногі. Я думаю, да боже мой, да што ж такое? Таму так цяжка, што за надвор'е? Можа, я стамілася, можа, працавала. Пасля 8-га все, уже нічого не заважаеш. Просто дыхаеш і кайф. Вот. І гэта магчыма злавіць в родах. І тады яны успрымаюцца як афігенныя. Так спадабалася, як ты вось сказала вось пра тое, што там падрыхтоўку, пра гэты бег. Таму што вось маім уяўленнем, вось тое, што я шчыра кажучы, хацела цябе пачуць, калі спытала пра ідэальныя роды, што гэта не нейкая карцінка, што вось гэта і гэта ідэальна. Таму што кожнага гэта ідэальна, яно сваё. Так же сама, як пра чалавека. Для кагосьці ідеальны чалавек — гэта вось гэты набор якасцяў, а для іншага гэта як бы зусім не той чалавек. То бок ідэальна гэта і пра тое, што ты чакаеш, і пра тое, наколькі ты падрыхтавалася да сваіх вось чаканняў, і пра шмат нейкіх абставін, якія ўвогуле ад цябе не залежаць, як ты падрыхтавалася да іх ставіцца. Ну вось гэта для мяне вось здаецца вось таксама ідэальная карцінка, калі ты зрабіла ўсё магчымае, і ты гатова прымаць, што ідэальна гэта будзе тое, што здарыцца, тое добра, але ты ўжо зрабіла ўсё, што магла, і ты у любым выпадку як бы робіш, ну падрыхтавалася да розных сітуацый, але прымаеш, што можа быць што заўгодна, і ты вось як бы прымаеш гэта спакойна, без адчування, што о, гэта кепска, гэта не ідэальна. Усё, што здарыцца, ўсё ідэальна, ўсё добра, калі ты вось прымаеш і зрабіла ўсё магчымае з свайго боку, так бы мовіць. Ну, гэта вось маё такое стаўленне. Мне спадабалася, што прафесійная дула з толькімі родамі сказала, што ну вось таксама ідэальныя, гэта не нейкая карцінка ў інстаграме. І гэта, дарэчы, не толькі мае нейкія погляды, заснаваныя там на вопыце, гэта яшчэ і даследаванні. Я могу расказаць вам вельмі хутка пра адно даследаванне цікавае, якое рабіла і Доула, і та, якая навучае Доул, дарэчы, тут у Сіэтле, в Вашынгтоне, хаця даследаванне потым паўтаралася і пацвердзілася. Даследаванне было пра тое, якія фактары ўплываюць на тое, што жанчыны задаволены сваім вопытам роду. І самае цікавае, што потым рабілі апытанкі і пыталіся, як вы думаеце, якія фактары выйграюць? Называлі, вядома, што, напрыклад, натуральныя роды, ці роды без болю, ці там роды з партнёрам, ці толькі абы не кесарева, вось, розныя рэчы называюць, да, там месца называюць, яшчэ штось, адчуванні свае. А ведаеце, якія 4 адбыліся самыя галоўныя, занялі 4 першыя месцы? Толькі 4, і з вялізным адрывам. Просто насамрэч гэта такія простыя штукі. Першае, тое, што чаканні не вельмі разыходзіліся з тым, што атрымалася, што жанчына была настроена на тое, што можа быць па-рознаму, так, розныя не то, што вынікі, на тое, як пойдзе, так, розныя магчымыя варыянты. Другое, што яна атрымоўвалася пастаянную і вельмі якасную падтрымку, в першую чаргу эмацыйную. Трэцяе, што адносіны з персаналам былі адэкватныя, што яны слухалі. І чацвёртае, што ў яе былі магчымасці удзельнічаць у прыняцці рашэнняў. Всё. 4 фактары. І не важна, як праходзілі роды, наколькі яны былі балючымі. Боль увогуле быў далёка не на 5-м, і нават не на 6-м, і не на 10-м месцы. Нават калі нам балюча, мы памятаем не сам боль,
інакш бы мы не нараджалі тут і не жылі тут з вами. Вось. Мы памятаем, якія эмоцыі ў нас суправаджалі гэты боль. Дзякую ўсім за прагляд. Я спадзяюся, што вам было цікава. Калі ў вас яшчэ засталіся пытанні да Лізы ці да Ласкатух, пішыце ў каментарах, падпісвайцеся, каментуйце. Всім дзякуй. Да пабачэння, сябры.